В Беларуси такого еще не было. Мы офигели от истории активистки из Гонконга о том, как отслеживают людей. Я на свае вочы бачыла сістэматычнае разбурэнне дэмакратыі ў Ганконгу. У самым пачатку пратэстаў на вуліцах ужо было поўна камер назірання. Гэтыя разумныя ліхтарныя слупы з'явіліся якраз да пачатку нашых пратэстаў. На выгляд гэта былі, вядома, звычайныя слупы, але ўсярэдзіне ў іх была сістэма радыёчастотнай ідэнтыфікацыі. І ў той жа час урад Гонконга таксама аблічбоўваў нашыя пасведчанні асобы. У нас ёсць ID-карткі, афіцыйныя пасведчанні асобы і пашпарты. І вось яны хацелі ўставіць чып з радыёметкаю ў адзін з гэтых дакументаў. Атрымліваецца, ID-картка аўтаматычна рабілася нашым трэкерам. А калі ўвесь горад панатыканы гэтымі разумнымі слупамі, то можаце сабе ўявіць, нашыя перасоўванні былі бачныя літаральна паўсюль. Смотрите полный фильм о том, к чему искусственный интеллект приведет Беларусь, на YouTube-канале «Честные люди».